Привіт, таночки, мої глядачі. Всім шановним. Доброго дня. Так, я сподіваюся, що гук пайшов. Один этот казаць змяніўся, версія, каб працавала як належыць. Так, мы готовы. І яшчэ трансляцыя на Twitch. Куды ж без Twitch'у? Так, сёння панядзелак, дарэчы. Я спадзяюся, што тыдзень для вас пачаўся добра. Бо ўжо 10 раніцы, калі што. На Twitch гук ідзе, усё ідзе. Вот, і упэўнены, што вы на гэта працавалі. За тыдзень адпачылі. Так, готово. Все готово, выдатна. Так, я збольшага таксама гатовы. Геймпад, як заўсёды, галаву любіць. У нас выходзіла абнова, не ведаю, што не было часу паглядзець, што там у гэтай абнове-то ёсць. Вось, таму мы проста будзем працягваем нашу не кар'еру, мы працягваем выконваць дасягненні, якія ў нас маюцца. Мы зараз знаходзімся ў Італіі, мы там цягнулі ў мінулы раз вялікі груз, але не тое, каб баганула гульня. Ёсць такі у яе хіп, што мы запыніліся на кальцы, мне падаецца. Вось, і там зарэспаўся мент. Ну, паліцыя зарэспалася, якая перашкодзіла руху на гэтым кальцы. Машыны сталі, вітаначкі ВРВ. Вось, і яны нам перашкодзілі. То бок, наша машына суправаджэння, якая з намі была, яна таксама стала. Ну і карацей, прыйшлося скіпнуць. На дворе ёсць. Ого, што я вам скажу? Так, трэба будзе пачытаць. але значна пазней, так? Окей. Усё, дзе мы там знаходзімся па мапе? У якімсьці там мястэчку? Турэн ці не Турэн? Тэрні. У Тэрні мы знаходзімся. Што ў нас, дарэчы, па нашаму стану? Ці мы моцна спаць хацім, ці не? Вось, наша задача, якую я б хацеў адразу зрабіць, гэта must do. То бок нам трэба 3 грузы агульную вагою там 195 тоннаў прывезці. Нам трэба спаць. І тут недзеш тут павінен быць зона адпачынку. Так, вось яна тут справа. Ой, зараз паспім троху, ды будзем шукаць наступны груз цяжкі. Не тое націснуў. Халера зім'я, кажуць, так. Сюды. І нам трэба па вазе, так. Толькі вось так лепш. Па вазе знайсці... Ды нема чаго, у Тэрні проста за Тэрні. Так, гэта колькі яно важыць? 45 тонн. 47 нам таксама не падыходзіць. Оу, май. Трэба нешта каля 70, каб было 65-70. Так, давай в такім выпадку шукаць іншыя мястэчкі. З Рыму. Сапраўды, з Рыму павінна быць нешта. Что за халера такая? 44 тонны толькі. Лёу. Так. Давай у такім выпадку так шукаць. З Берліна ў Шчэцін. Добра, мне падыходзіць. Давай у Берлін. Раз не ў Італіі,
то мы себе самі забяспечым. Ты оверсайз робіш? Так. Я раблю мастудон. Так, трэба перамясціцца ў Берлін. Берлін, 8. Ой, Люцвет, вітаначкі. Мы едзем зараз у Шчэцін. Мы зараз будзем шапляць сабе цяжкі груз, 70 тонн, оверсайз. Будзем цягнуць у Шчэцін, польскі. Учора Бодзя за мяне адмомсціў, добра? Так табе і трэба. «70 тонн цукерак, калі ласачка». Нешта там мне згадалася вель такі стары анекдот про то, як гандлярка у краме запыталася ў дзіцяці: сапраўды табе мама казала купіць 3 кілаграмы цукерак і 70 грамаў бульбы. Ты нешта глусіш. Так і тут 70 тонн сапраўды цукерак. Все ж таки каляда наперадзе, трэба неяк дзяцей радаваць, правда, не? Дзве з паловай гадзіны біліся. Зразумеў. Вітаначкі, Анюта, табе таксама вітаначкі. Выбачайце, калі ласка, няма добрага ніякага плагіну, каб не перашкаджаў мне стрыміць вось на агульны чат, таму Twitch сам па сабе, Ютуба сама па сабе. Як ёсць. Ой, дарэчы, а дзе мой ліхтары? О. Пакуль мы на загрузку едзем. Слухай, неблагі бізнес, мне падаецца, на гэтых цукерках. У іх даволі доўгі тэрмін захавання, правда? Яны ж не псуюцца там на працягу года, мне падаецца. Так, тут мы прыедзем. Як-небудзь перажыву мінус 360 еўра. І 70 тонн цукера, колькі б гэта каштавала? Чакайце, вось калі мы бяром кошты польскія за 1 кілаграм, тут прыблізна $4. Так, $4 гэта ж на злоты, каля 16-20, во. Так, каля 20, калі мы кажам пра карамелькі, звычайныя цукровыя. І 70 тонн на 20 злотых, то гэта будзе 1,5 мільёны злотых. Некая фотозона тут, а что тут такое? Чакай. Что у нас уровень такого? Артур Слонюк, вітаначки. У тракер SMP мод. Не ведаю, что это такое. Ты меня пробашь, конечно. Але перший раз про такое, чем ICC. О боже мой. Куда я трапил? Давай хутчэй, што гэта за фотка будзе у нас. Не, я гуляю ў ванільку просто ў дапаўненні. У дапаўненні, калі што, і выконваю звычайна вось гэтае. Ай, тут всё перашкаджае. Хер на цябе. Вось, модамі не карыстаюся пакуль што. Пакуль што ў гэтай гульня ў мяне ў спісе не пройдзеных дасягненняў, як бачыш, шмат, там 98, мне падаецца зараз агулам. То бок наперадзе яшчэ вельмі шмат працы. Мы толькі до палову пераскочылі. Дабаўляе онлайн у ETS 2. Зразумеў, то бок тыпу па мапе катаешся разам з іншымі гульцамі. Мне падаецца, ён тут нешта такое ушытае ўжо.
Таму што я бачу, што гэта светавая мапа, яна даступна, тыпу трэба толькі неяк наладзіць яе там. Я адзінае, што зрабіў, гэта прывязаў свой аккаунт да World of Trucks, неяк так я называўся. І тыпу я маю права удзельнічаць у такіх дзейнасцях, актыўнасцях. Вось. Ну, калі гэта будзе, то будзе. Але пасля дасягнення. Мне пакуль больш цікавіць вось гэтая движуха з тым, каб выканаць усе 100% дасягнення, якія маюцца ў гульні. International Criminal Court. А, то бок тут будзе сядзець вусаты чык-чырык. У свой час, так? То трэба было зайсці там нейкую лаву, узяць там хаця б кнопкі падкласці. Та было б за што, дзякую. Табе дзякуй, што зайшоў. Поехали, мужик, поехали. Бо зараз я тебе посуну трохи вперед. ICC у Голландії, то бок ICC голландська перекладається як International Criminal Court. А берлінський так не перекладається. Хай вийде, може бути. Може бути. Так, амаль что доехали за грузом нашим тяжким. Ой, кудись я поехал, мне мапу перекрыла. Ось так. Так, ну давай, чапляй. Далеко ехать, до рэчы, у Шчэцін. Организация по развитию будаўніцтва и гэтак далей. Ну там же подписано было ICC. Это ж не Баухаус. Подтягнем цистерну газовую. Голова не варить. Топи таблетки, чего ты? Каб варила. Возьми хворобные дни. Давай, все зразумела, мы уже 100 разов так робили. Поехали. Ну что, спадзяемся на тое, што багаў хібаў мы не зловім зноўку і ўсё давязем, як мае быць. Мне падаецца, акурат такія грузы і ўначы і трэба вазіць. А то нешта мы там один раз везли ў дзень, то занадта трафіку было шмат. Зато довезли, у адрозненне ад мінулага разу. Калі павезли таксама ўначы, бляха, і на кальцы застраглі. О, тут яшчэ з'явілася відэазона. А, ну, гэта ж абнова мапы, я забыўся. Тут заўсёды ў гэтай гульні мапа абнаўляецца, дадаюцца новыя шляхі, новыя будоўлі. І яны скідваюць мапу. Як добра, што мы прыблізна 2 месяца таму зрабілі Pathfinder гэты 100% дарог. Бо калі яго медленно выконваць, то ні халеры ты не выканаеш. 100% ніколі не будзе.
Ну, давай, что ты? Поехали, алло, пустое кольцо. Ось Гондурас. Ну ты поглядзі на яго, ты сур'ёзна? Вось за яго мы тут стаім? Холера ясная, как тебе распорезало? Пісаліся. То я трошечки захваляваўся. Управа люстэрка, паглядзеўшы, як блізка мы да слупа праехалі. Так. Бранденбургские вороты. Ці брамы, як их там правильно называть? Я, конечно, не памятаю, слухайте, не, былі ж. Дык я на месцы, ну что ты мне тут скавычаш про то, что я не еду за сопровождением? Еду. Я калі катаўся мінулы раз у мапу адкрываўшы у Берліне, я не памятаю, каб столькі было гэтых знакавых будынкаў. Калонна тая самая, якая на кальцы стаіць. Брама гэтая. Мабыць, я тут даўно адкрываў гэту мапу яшчэ на пачатку году. Таму ўжо і забыўся. Есці не хочацца. Ты б не еш. І больш. Я, калі не хачу есці, то я не ем. Курва, які вялікі горад. Мы ўсё яшчэ ў Берліне едзем. Так. Ось так будзе добра. Праўда ж? Праўда. Пригоже. Ты что? Куди ти хамуєш? Капца. А чому гэта мы його пропускаем, а не ён нас? О, з'явився вже зліва. Так, мы з-за гэтых машинаў зараз будем стаять яшчэ паўгады, бо нам зараз налево трэба. А у нас машины злева. Еду, дзяўчына, еду. Дзякуй Богу, ён запыніўся і даў нам праехаць. Так, усё, пакуль спакойна. Адзін нюанс, нам трэба груз давесці без пашкоджанняў. Без мандатаў, без усяго. І, калі хто не ведае, нам трэба адвесці 210, прабачце, 195 тоннаў за 3 разы. Бок. Як найменей 3 разы мы будем катацца, вось так по 70 тонн возіць. І все трэба зрабіць без пашкоджання мандатаў і все такое.
Так, мы, я спадзяюся, ўжо выязджаем з горада, ці не? Што ты мяне тут возіш па гэтых вуліцах маленечкіх? Ну вось і все. Мы выязджаем з горада 100%. І типу піша 94 кілометра до Шчэчі. Ну, мне уже так близко. Со Шчэчіна до Берліна. Меней, чым з горадні да Ліды. Так, что у нас тут? Раніца. Сонейко стае ўжо ззаду. Ці гэта просто камеры так подсвечваюць неба? Все, крейсерскую хуткость набрали 79, трымаем. Так, бачу спераду ўжо узыходзіць сонца. 3 гадзіны раніцы. А? У кого там яшчэ 23 снежня сонца ўзыходзіць і 3 гадзіны раніцы. Що ти робиш? Як добре працюють тут хамульці, а? Капца, 70 тонн, бляха, на 100 метрах зупинили. Вось гэта брейк-тест. Дык я і сотку не жмеш, што ты маеш на ўвазе? 100 км на гадзіну? Тут жа па механіцы мясцовай ты не можаш з такім грузам, з такой вагою ехаць сотку. Нет, я просто не дасть разогнаться. Мы ехали 79 в РВ. У меня лимит зараз 80, мы ехали 79. Ты ў жыцці сваім хоць раз бачыў, як спыняецца трак, які важыць прыблізна 30 тоннаў?
колькі яму трэба часу і адлегласці дарогі. А тут 70 тонн. І хуткасць 79. І гэта, дарэчы, 70 тонн толькі груз. Дадай яшчэ колькі важыць там трак. 3 тонны плюс-мінус. На кожную гальму. Не. У жыцці так немагчыма. На ўсяляк выпадак тебе патлумачу. Калі ты едзеш 80, каб спыніць легкавы транспарт, 50, добра. Каб спыніць легкавы транспарт з 80 км на гадзіну, табе прыблізна патрабуецца, ну, калі звычайная машына, так бы мовіць, паношаная здорава, каля 20 метраў. Ну вось, экстранное торможэнне. Калі сухая дарога і ўсё такое. Таму тое, што тут у гульні зараз адбылося, гэта проста, ну, цуд. Так у жыцці не бывае. Так, не спешаемся, спокойно едем. И мы уже у Польши. Так, не треба так. Ой, холера ясно, як сюда заехать? Заворот. Ну что, я все ж таки левым. Так, зачепился левым. Угу. Левым краем. Угу. Знову зачепилися. Так, як тут змінить? Чекайте камеру. Не твоя. Ты дай поглядеть, ты же чапляешься, ну. Блять. Отчепися, эй. Зовсім тут трошки. Так. Я так не войде. Ты же не трапишь, правда? Так и есть. Давай, давай, крути сторно. Ну, амаль что вышли. Добра, справіліся, больш-менш. Спадзяюся, што гэта нам пойдзе ўсё ж такі ў залік.
І довезли. Видатно. Так, шукаем наступний наш груз. Що у нас, до речі, по стаміні? Потягнем, потягнем. Видатно. Так, у нас еще есть 70 тонн з Братислави у Грац. Угу. Довольно тяжковато будет. Але давай. Летим у Братиславу. Да что такое, все не то я не таскаю. О. Вытирашки выключились. Так, тут недалеко, до речі. Гэта добре. Так, 70 было, 70 і будзе. І яшчэ там бачыў наступны 61 чамусьці. 70, 70, 201 отрубляецца. Добре, падыходзіць. Але тое, мне падаецца, другое было не оверсайз. Wybrano cel podróży. Чекаємо, чому так довго? А, ну типу фрахтування йшло. А що він робить? Obliczanie nowej trasy. Поехали. Тут все перекрыто. Так, все, прошли. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, по паліву добре ўсё, яшчэ не хутка мы спатрэбіцца, нам спатрэбіцца гэтае паліва. Так. Ой. Ось так. Мы там просто знак зачапілі. Та нічого. ЗУС, дратуйте, дратуйте. Добре тобі на канікулах, а? Кайф. Лайдачина. Тобі б як коту твоєму, тільки на боку б лежать увесь день. А, ну і коні, а вядома, що тобі ж треба ще й ноутбук працював.
ноутбук, кот, ну и поесть приносить. Так, давай, Вольва, тягнись. 67, тяжко покурей. Бачите, хутенько набирає 50, але далей, о, зараз тут буде з горочки, і нам управо скручувати треба буде. Заповольтися треба. А ось цікаво, гэту... ёсць же ж, так, я ж просто у наладах собі ставив. Ось про що я тут мрою. У наладах гульні ёсць, скажем так, застерагальнік ад таго, каб перакуліцца. Там ставіш гэту птушачку, адпаведны чекбокс. Вось, каб гульня табе троху дапамагала, і нягледзячы на тую хуткасць, якую ты маеш, вось, яна засцерагала цябе ад перакульвана на дарозе. Больш стабільнасці і гэтак далей. То бок, калі б у мяне старно было, то было б цікава гэтую птушачку зняць. Паглядзець, як будзе сябе паводзіць машына, калі ёсць верагоднасць таго, што яна перакуліцца ад хуткасці, у якой уваходзіш у паварот. Вось. А так на геймпадзе мне штосьці страшнавата. Семьдесят 8, 79, все. Подрубаем круиз-контроль. Trzymaj się prawej strony. З'езд доволі крутий. Придется хуткость скидать. Ой, догоню. Зноў штосьці нас па гэтых скрыжаваннях усё цёгаюць. Skręć w prawo. Адзінае вось што адчуваецца, што нешта ідзе не так, калі мы вось так даволі хутка паварочваем з такім грузам, гэта тое, што геймпад трасецца, то бок нешта не падабаецца яму. Ты вот там стрэфяцца колы ці што гэта такое. Добра, станаўлюся, бачыш, я за ім. Вось, ці то што там у гэтай сістэме там працую на тое, што не бачна, так? Не унутры.
Мне подается, калі гэту птушачку зняць, тут цікавей было б. Потым гэты прычэп лавілі б недзе там з канавы. Бляха, наперадзе таксама з'езд такі круты. Грацца. Następnie zjedź w lewo. Ці по-народному гразі. Zjedź w lewo. Так, да, павольваемся, каб не вылецець. Добра, пакуль што ідзем. Даволі хутка. Тише, что такое? Ой, дурны нейкі кіроўца спераду у нас. Ну, давай, перекидывайся на іншы пас. Угу. Ну, одразу сюди. Ну што, я спадзяюся, ўжо прамы будзе накірунак ніяка. А мне трэба будзе так ужо зніжацца до 30 км на гадзіну. Trzymaj się lewej strony. Зараз, калі што, дарога ідзе ўніз. І цягач у нас хамуе рухавіком. Сам па сабе. Чуеце такі вось гук незвычайны на фоне там? Чалавек. Бляха. Навошта ты едзеш 75 км на гадзіну?
55 километров осталось. Уже худенько доедем. Видатний драм-н-бейс. Хоч терабі гучній. О, цікаво, а нас на вагу потягнуть чи ні, кажуть, їхати уперед, без перепинку. Ці все ж таки будуть важити нас. Я колись проїхав мимо. Я зауважив, що було повідомлення, типу, заїжджай, треба було зважитися і так далі. Я проїхав мимо, і там дали штрафу доволі шмат, там 15 тисяч євро приблизно. Что такое? А ну во что сюда перекидываться. Да, алгоритмы, конечно, угольные, но такие себе, мне подается. Это можно было пробить и без скидания хуткости до 50. Зараз угору тягнуться, о, и ледь. А, навіть не ледь, навіть скидається хуткость. Було 50, уже 47, 46, 45. Под гору едем. Довольно моцно, так не хапає нам могутності. А цікаво, коли з нуля їхати, і вона потягне? Ні. Повинна, по сутності, повинна на перших этих передачах, і вона повинна тягнути под любих этих схил. Там приблизно 5-10 км на годину, але повинно. Ух, там покрутиться придется. На скрижаванні улево і одразу знову улево. Ой-ой-ой. Ці, як казав дідусь, ой, я боєй. Ой, так. Мапу покажи, навошта ти мені гэта паведамленне ўтрыкнуў тут? Так, добре, тут мы уписываемся. И сюда. Так, тут треба не ближе до центру. Угу. А, все простее оказалось. А я уже спужался. Потихо. Ось так. Видатно, другий заказ зроблений. Так, мяне толькі напружвае, ведаеце, што Steam ніяк не рэагуе, а павінен ісці адлік, калі што. Давай шукаць наступны. Цяжкі. 60 тонн. Ну, падыходзіць насамрэч на 60 тонн. І гэта зноўку Берлін. Зноўку Берлін у Шчэцін. По Британии. Амстердам далеко. Даугавпилс и Резекне. Так, было 70-70, так. Так, зараз спокойно 60 можно тягнуть. А давайте по Латвии. Мы там не были 100 годов. Полетели в Латвию. Даугавпилс. Где ты? Ось ты. W porządku. Znajdziemy inną
сюди. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Отчиняйте браму, вы приехали за грузом. Oby więcej takich. Так. Так, ризикне. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Что это за деталь такая? Турбина ядерная, это что, ядровая? Ну добре, ну хопіть льотать, ну отпускайте уже. О, глядите, пятиперховик. Звичайний, советский. Бридкий. Так, поехали. За грибами, за горехами. Так, нам сюди. Випускай. Так, дякую Богу, тут зліва нема нічого, так що, коли що, можна акурат праз бордюр, ось так ось. Ага. Супер. Поехали. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. А, уписалися? Уписалися, видатно. Напереди 111 километров шляху. Мне што гэты суправаджатель, які спераду, занадта блізка да мяне. Пры гэтым я не еду 50 нават. Пад'едзь уперад, а? То нешта я цябе баюся. Зараз як націснеш на хамульцы і ўсё. Блядь. Шалагая. Усё, едем. У мяне нібы поўны паліўны бак. У меня такое адчуванне, што пакуль яны гатуюць груз да адпраўкі, па логіцы мне запраўляюць поўныя бакі, і яшчэ я паспяваю адпачыць. Там стаміна зніжаецца заўсёды. Jedź prosto. То бок можна рабіць наступным чынам. Ты бярэш сабе шмат замоваў, і калі ў цябе скончваецца паліва ў баках, просто бярэш сабе вось такі вось оверсайзд заказ, цябе запраўляюць. І эканоміш на паліве.
Так. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Обов'язково. Zjedź z ronda. Так, куда? Поехали далее. Вітаю, Ян, вітаю. Як справи твої? Ти учора хотів яшчэ пахелдайвіць, але ж, бачиш, былі заняты. У Ожыка свая справа, у мяне таксама быў другі стрым. Так што, калі што, прыбачай. Але учора, слухай, сапраўды нармалёва так было пагуляць. Даўно гэтага не было, і вось яно зноў. Так што прыемна. А вось наконт фракцыі я насамрэч не ўпэўнены, што яна чымсьці так вельмі адрозніваецца ад астатніх. З казуркамі ўсё зразумела, там даволі проста. Мне падаецца, ім толькі трэба было па балансе дадаць троху здароўя, каб не было так проста іх забіваць усіх. Вось, а па факце, ну, свае асаблівасці ёсць. У тэрмінатараў гэтых таксама. Ёсць свае асаблівасці, тыпу вялікая колькасць брані там і гэтак далей. А вось з гэтымі я троху не зразумеў. Мне падаецца, там унікальнасці магло быць і болей. Все добра пагулялі, добра. Я здаволен. Вось, як на мой густ, мне чагосьці бракавала, дарэчы, вось. У гэтай фракцыі новай. Нібы ўсё больш-менш добра. Можа быць, ведаеш, што мне не спадабалася? Во, я вось зараз нешта так сабе ўзгадаў. Гэта самыя хілыя з іх. Ну, тыпу зомбі, ці як там называў Вожык, я ўжо не памятаю. Ось яны, ну, проста зусім слабыя. Можа, каб у іх былі б стрэльбы нейкія. О, вітанашкі, Вожык, і табе. Можа, каб яны яшчэ маглі, там прыблізна палова была з іх мілішнікі, а палова з іх былі гэтыя, ну, як вось тыя, які хадзілі там, тыпу, і на склешнямі такімі, білі б цябе. Вось тады было б, мабыць, цікавей. Няхай бы у іх былі, напрыклад, пісталет. Куды што. Я просто з Яном у голас абмяркоўваю наш учарашні стрым і новую фракцыю. Думаю, чаго бракуе? Вось мне чагосьці бракавала з імі. Вось каб у іх былі пісталеты, вось гэта было б добра. Няхай сабе яны там цяжкую зброю не цягалі б з сабой гэтыя зомбакі, але вось каб былі пісталеты, было б, мне падаецца, троху цяжэй, троху цікавей. Трэба на 9 ісці. Мне падаецца, там ведаеш, што будзе тое самае, што і з усімі астатнімі. Там проста з'явіцца нейкая пачвара надта моцная. Не 3-нога, а 4-нога. На пекла ісці, так. Мне падаецца, там была проста іншая пачвара, больш цяжкая, але вось гэтыя нубы, якія ёсць, яны вельмі простыя былі. Туретку кінуў, туретка проста ўсіх гэта паклявала. Я потым ведаю, што, Вожык, я палез у налады гэтага старшыпу, паглядзець, на што можна там скарыстаць гэтыя ачкі, гэтак далей. Нічога, пункты ачкі. Пункты, куды можна страціць пункты, якія мы здабылі там гэтак далей. І я заўважу, што там увялі новую туретку нават, новую. Новую ў тым сэнсе, што яна там тыпу агнямёт ці нешта падобнае. І у роліку, які паказвае, што яна там робіць, акурат такі выкарыстоўваліся гэтая новая фракцыя. Яны... Там вагнемёт з'явіўся. Так. Вось, пра яго я кажу, і туретка, і вагнемёт яшчэ ў руках. Вось, тыпу яны, гэтыя іншапланетнікі, яны да агню, яна крутая,
А мне чамусьці падало, што не, таму што яна недалёка ад сабе чмыхае гэтым полымем. Добра гараць. Во, я пра гэта я кажу, што яна чуллівая да вагню. Хіба што вось так атрымліваецца. Але насамрэч, добра гараць, яны няблага і ад куль рассыпаюцца. Вось у мяне ж было, памятаеш, я ж браў два тыпу заплечніка. Адзін быў лазерны, а другі быў кулямётны. Кулямётны, напрыклад, страляем на няблага ў галаву. Просто тык-тык-тык. Вось і ўсё. А лазерны няблага ім там пражарвае таксама. Ну, крацей, я не пачуў, каб заплечнік неяк там быў безглуздым ці нейкай непатрэбнай ідэі. Наступным разам браць фул-сквад кулямёты будзе шчасце? Дарэчы, пра кулямёты. Можа, гэта проста з-за таго, што я змяніў сабе на іншы кулямёт. Я браў у апошняй гульні нашай, у трэцяй, кулямёт. Адзінае толькі ён быў такі не буйнакаліберны, а сярэднекаліберны. Вось, затое ён шмат мае набояў і вельмі хутка страляе. Крацей, не вельмі падыходзіў. Мабыць, з-за таго, што ён разлічаны на сярэднюю броню, то бок. Малых ён добра знішчае, сярэдніх таксама няблага, а вось на трыногі 100% не хапае ўжо магутнасці. Вось тая прылада, на якой ты выклікаў пастаянна. Во, вось тая імба проста. Гармата гэтая на некалькі стрэлаў. Якую выклікаеш, садзішся ў яе, і яна там бах-бах-бах. Так. Вось так. Ой, мне падаецца, няроўна стаіць, не залічыць. Залічыла? Так, добра. Я ўжо хваляваўся, што мы не атрымаем. А мы атрымалі. Выдатна. Пацягнуцца. Пахрумсцець касцьмі сваімі. Так, ну і канешне, вядома, трэба спачатку адзначыцца. Адзначыцца ўсё гэтае. Так, прабачце, тут па працы напісалі. Ой, малайчына якая проста. Ой, не распрацоўшчык, а знаходка нейкая. Так. Сюды хадзі, агульны падлік. Давай спачатку цябе. Так, і вось гэтае. Колерная няем. Сюды. Ок. Готово. Так, чатики поднять. Гульню адчыніць. Так, выдатна. Мы ляцім сюды, нам трэба адпачыць. А мне падаецца, што не трэба. Зараз мы паспрабуем выканаць капітана. Что такое капитан? У нас есть такое предприятие у Италии, называется «Навалить», неяк так. У чым заключается патрабаванне? Гэта не cargo weight, у нас гэта будзе destination 2. Бля. Так, навалі, але бачыце, яны ўсе злева, а нам да іх трэба прывесці. Каб яно была справа. Воу! Мать моя жанчына. О, бяром з палдыскі у Анкону цягнем. Пасраць, што так далёка. Давай, палдыскі. Мне падаецца, гэта будзе эпічна, калі такую адлегласць праехаць. Пескар парна паневіжыць Палерма. Так, блядь, што там у нас побач знаходзіцца? Чаму палдыскі нема? Вось, Таллін. Нам у Таллін трэба ляцець.
Так, Таллин. Таллин 8. Ale planiliśmy nieważne. Так, на триногі трэба гарматы, ракеты, стратагемкі. Ну, наконт стратагемак, глядзі, я у другой нашай гульні я браў курва, якія Orbital Strike. Звычайна, самае проста. Вось. І мне падалося, магчыма, але я 2 разы ці 3 трапляў, і яно збівала толькі шчыты. Вось, і пры гэтым нават 2 разы я не зразумеў, як яно там спрацавала, таму што, кінуўшы пад ногі, я уяўна бачыў, як праменьчык гэты чырвоны праходзіў праз шчыт, як гэта трынога штурхала перад сабою гэтую, ну, пляму, не пляму, там, як яе называецца, прылада, якая пускае гэты прамень у неба. Вось, то бок яна стаяла на ёй дакладна, і пры гэтым стратагема спрацоўвала, і нічога не адбывалася. Вось, крацей 100% Orbital Strike, ён неэфектыўны. Трэба нешта іншае браць. А вось гармата, я колькі разоў толькі бачыў, 2 разы ты ёй карыстаўся там, і 2 разы яна на 100% адпрацоўвала. Адзін стрэл ты збіваеш шчыт, другім стрэлам добіваеш. Ну, ці 2 стрэлы там патрабуюць залежнасці, мабыць, ад таго, куды трапляеш. Ой, бляха, 97 кілометраў трэба ляцець туды. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Шмат. Далёка ехаць, слухайце, толькі за грузам. Але павінна паспяваць. Skręć w lewo. Пропускае. Правільна. Бойся мяне, бо я магутнейшы. Больш вялікі. А таму маю перавагу. Так. На гэтай машыне так лётаць у паваротах нельга, бо ў нас колькі 4 васі, 8 колаў, там як на мене, а можа і больш, там подвеска наша на шасі называецца 6х8. 6 колаў штурхае ўперад гэтую машыну. А 2 толькі каб паварочваць туды-сюды. Калі пойдзем яшчэ, паглядзім, я б не быў бы супраць і наступны, на гэтым тыдзень, прабачце, наступны тыдзень. Акурат вось ведаеш такі зрабіць навагодні. Мне падаецца, было б добра. Тут бачыш жа ж у нас за апошні месяц, а то і 1,5, можа 2 нават, не атрымлівалася, таму што я ў нядзелю не хацеў стрымець, як вы памятаеце, у мяне гэты марафон шмат сілаў адбіраў. На тыдні працоўнымі маю на ўвазе, таму ў нядзелю хацелася адпачываць. Ці наадварот, там вожаку не атрымлівалася, ці то ты там не мог неяк, я памятаю суботу адзін раз. Там бок саскоквалі то адзін, то другі. Нам бы слухаць у хлопцы яшчэ 4-го знайсці. Мне падаецца, па 4 было б вельмі добра. Пагаманіць так. А хоть зараз ныраю. А что такое? Ты не працуешь сегодня, ці что? Ложик, что это? Праца не волк, праца ворк. А як же ж гэтыя ваши кастомеры, все такое, там сервис? Едзе, не паспею. Вось так лепш. Захамаваць і прапусціць яго, праўда?
Слушно кажаш, мужик. Зараз жа ціхі сезон пагатоў? А ў сэнсе ціхі сезон ніхто не карыстаецца, ніхто не звяртаецца да вас? У паўвока працуеце, так бы мовіць. А, вось яно што. Дарэчы, прикольна, у мяне адбылося тут з Новай Зеландыі. Адзін заказчык ёсць, перцей з ім трэба было спаткацца, а ён такі: у мяне тут вакацыі, ўсё такое, але ну заради вас я прыйду. І потым за адзін дзень да гэтага, ну там за тыдзень дамаўляліся на спатканне, і ён потым піша такі: бляха, не, ведаеце што? Я, канешне, не люблю гэтых вось. Ой-ой-ой, што ты такое? А чаго цябе панесла-то, родная? Нічога ж не адбывалася. Вось, я, канешне, не люблю чаек, вось, але зато я люблю мора цёплае. Таму прабачце, але не, на гэтым тыдні скіпаем. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. To była miła przejażdżka. Так, мы на месцы. Зараз будем тут цягнуць нешта даволі вялікае. О, бачыце, якая адлегласць? Вы бачыце гэтае, колькі нам трэба будзе праехаць? Курва маць. Давай, дзе ты? Вон там, злева. А казакі былі у ВРВ на канале? Не было. ВРВ ж сам не спецыяліст у казаках. Ён, ну, такі пасрэдны мае вельмі ўзровень. Вось, але учора, я, дарэчы, не вельмі зразумеў ягоную думку, не адразу зразумеў ягоную думку на тое, што ён хоча зрабіць у казаках, ну і атрымалася, мне падаецца, вельмі кепска. Я не ведаю, ты глядзеў увогуле стрым ці не? Wybrano szlak podróży. Так, як мы тут праедзем? О, поместились, добра. Ну что, повезли трактары. У нас наперадзе колькі 2500 километров, гэта приблизно 2 гадзіны рэальнага часу, таму да халеры. Можа прыйдзецца нават захоўвацца, да і працягваць як-небудзь у іншы раз, але паспрабуем усё ж такі давесці. Ад нас не патрабуецца як гэта прытрымлівацца во бляха, прыхоўвацца, чамусь лезла ў галаву, прытрымлівацца правілаў, то бок мандаты можна атрымліваць і ўсё астатняе, таму карацей хутка 130 на спідометра і паехалі. Я учора пасля Helldivers за комп не вяртаўся, таму не бачу. Ну, карацей, адбылося, цябе бо ў цябе на канале не бачу казакоў. Так, я выдаліў стрым. Таму што, глядзі, я, калі што, ВРВ мне купляў казакоў, тыпу, у адказ на тое, што я атрымаў падарунак на розыгрышы. Вось. І, тыпу, ну, пагуляем, добра. І тут, карацей, пачаліся гэтыя два марафоны. Часу няма. Я там неяк выкраіў, ну, гадзінку, прыблізна гадзінку, каб туторыял нейкі зрабіць, і не дарабіў яго да канца, гэты туторыял, і
ВРВ на мяне пазаўчора кажа: давай, тыпу, давай. Я пагадзіўся і думаю, сам сабе мяркую, што чалавек будзе нейкі там распавядаць пра механікі, там, ведаеш, нешта цікавае задумаў, а ён па факце вырашыў проста наказаць. Разумееш? У мяне, бляха, досведу ў гэтай гульні няма, я не ведаю механікаў, асабліва вось гэтых унікальных для РТС, калі яны там ёсць, а ў казаках яны ёсць унікальныя механікі. І он мяне тупо разваливае, такі, ну як? Я, блядь, ты ёбу даў, ці што? У сэнсе як? Я гуляць не умею, я механікаў не ведаю, бляха. Ён мне зацірае пра нейкі паветраны шар, называючы яго мангальфьер, мне падаецца так, з французскай толькі перакладалі, і пры гэтым пры ўсім гэта толькі першы шар паветраны так называўся. Бо памятаю, у мяне ў дзяцінстве энцыклапедыя была аэрастатыкі. І там яно ўзгадвалася неяк. А ты, тыпу, яго зрабіў? Я, блядь, што, дурны, што ли? Дзе гэта? Што гэта? Я нават не ведаю, бляха. Просто інтуітыўна я, напрыклад, гуляўшы ў StarCraft, ведаю, што ёсць юніты, ёсць апгрейды, ёсць нейкія пабудовы, адпавядаючы за гэтыя апгрейды, ёсць рэсурсы. Але зноўку, што ў StarCraft'це 2 рэсурсы. Ну, лише 3 рэсурсы, бо гэтыя supply депо, яны таксама можна іх не абмяркоўваць, лічыць за рэсурс. Мінералы, газ, депо, усё. А ў казаках ці то 5, ці то 6 толькі рэсурсаў, потым ёсць яшчэ абмежаванні па депо тым же самым. І пры гэтым пры ўсім яшчэ пабудовы, якія карыстаюць як гэта, рэсурсы. Напрыклад, будуеш сцяну, яна карыстаецца камянямі пастаянна. То бок, будуючы сцены, табе патрэбна павялічваць здабычу каменю. Вось, інакш яны скончацца. Ну, крацей, там такой лухты хапае, просто жудасць. Ну, я пасядзеў, паабцякаў. Бо было адчуванне, што ВРВ мяне тупа абсывае. Вось, ну і ўсё. На гэтым стрым скончыўся, было весела. Для ВРВ так дакладна. Так што сёння з раніцы я прачнуўся, думаю, ну, паколькі карысці ў гэтым стрымы няма, не ў сэнсе таго, што гэта было весела, ці нейкі глядач, ведаеш, які там захопліваецца казакамі, потым будзе глядзець і казаць, ну, неблага, хлопцы пагулялі весела, то не, у мяне такога адчування не было, я быў упэўнены, што стрым проста бессэнсоўны быў, і тупа згублены час, і выдаліў яго. Ну, калі ты лічыш, што было весела, то ты мяне не чуеш. Карацей, казакі, мабыць, і добрая РТС-ка, але, на мой погляд, ну, не для майго каналу, тому што, па-першае, вы нават тут не бачыце StarCraft'у, якім я захопліваўся ў свой час. І прайшоўшы на прыблізна 3 разы сюжэтку ўсю, спрабаваўшы PvP рэжымы, якія там ёсць, розныя ў StarCraft'це, вы ўсё роўна тут яго не бачыце, таму што я лічу, што для РТС трэба мець, блядь, не 40 плюс гадоў. Трэба, каб цябе было 20. Каб ты хутка думаў, хутка дзеяў і ўсё такое. Інакш, ну, з гэтага нічога не атрымаецца. У гэтым палягае сутнасць РТС. Трэба нейкую стратэгію мець, яе прытрымлівацца і рэалізоўваць так, каб гэта было цікава бачыць. Вось ёсць канал Алекс 007. Ёсць Алекс 007 канал. Калі вы паглядзіце на ягоны канал, ён жа ж StarCraft'ам займаецца ўжо, ну, з 2002 году, 22 гады. Ну, ён быў у мінулым прафесійны гулец. Вось, і ён зараз распавядае пра розныя стратэгіі, пра тое, дзе што на што ўплывае, пра тое, напрыклад, як штучны інтэлект гуляе і чаму менавіта так гуляе, у чым палягае ягоныя перамогі, там перавагі і ўсё астатняе. То бок гэта цікава слухаць, таму што шмат вельмі спецыфічнае, вельмі як гэта не тактычнае, а
цікавосткі, якія дапамагаюць зразумець гульню. Вось такія маленечкі, чаго ты не ведаў, і тут на табе бац. Вось так зараз працуе гэтая механіка. І глядзіш, сапраўды гэта працуе неверагодна. Там важныя таймінгі і гэтак далей. У казаках, дарэчы, таймінгі не так важныя. Там зусім па-іншаму збудаваная гульня. Дзецюкі, пайду па справах. Ох ты, аб'юзер. Дзецюкі. Ідзі працуй, старэча. Там не важныя таймінгі. Там ёсць разуменне таймінгу толькі, але тое, што я маю на ўвазе старкрафтаўскі таймінг, гэта зусім іншая рэч. Ты проста не ведаеш, што значыць таймінг у старкрафце. Дзе насамрэч вырашае нават секунда. То бок, калі ў цябе ў старкрафце пабудуецца юніт на секунду раней, гэта ўжо вырашальнае. Калі ён зойме сваю пазіцыю і апынецца на фронце на секунду раней за твою, гэта вырашае. У казаках гэтага я не заўважыў. Там секунды не вырашаюць. Атрымліванне таго ж эканамічнай перавагі і гэтак далей таксама больш лагоднае ў казаках. То бок, там пачатак гульні займае... Вось калі ты напаў на маю базу ўпершыню? За паўгадзіны прыблізна. За паўгадзіны. А калі што, старкрафта сесія можа цягнуцца прыблізна 7 хвілін. А то пры выкарыстанні раша ты можаш згубіць усё ўжо на 5-й хвіліне боя. То бок, гэта розныя абсалютна гульні. Не сутнасна, а не яны розныя. Можа, нейкія механікі РТС-ныя гэта агульныя, так, але вось сутнасна гэта розныя гульні. Так, нам, дарэчы, трэба будзе яшчэ мець на ўвазе, што спаць лягаць, дзе-небудзь знайсці сабе. Тут, так, каб ты не пайшоў уздоўж гары, калі я мог страляць, а ты не мог атакаваць, то ты бы мог рабіць ВРВ, я не ведаю там нічога. Што ты мне зараз уціраеш гэтае? Ты забываешся, што я не ведаю гэтай гульні, так што гэта быў не тыль. Гэта было непаразуменне. Ты, мабыць, прапусціў пачатак маёй прамовы наконт учорашняга страмоў. Што я не забаўляўся там. Я не ведаю гэтай гульні, гэта першы, і ты пра гэта ведаў. Але ты вырашыў чамусьці гуляць па-сапраўднаму. То бок не тое, каб увесці у мэту, ці нейку растлумачыць нешта, ці знайсці нешта цікавае, паказаць цікавае. Не, ты проста ўзяў і гуляў, нібы я супернік. Па факце, гэта было больш падобна на здзек. Тыльт я б злавіў, калі б у мяне штосьці не атрымлівалася. А каб штосьці не атрымлівалася, трэба ведаць, што рабіць. А што я ведаў пра гэтую гульню, распавядзі мне, калі я нават туторыял не скончыў. «33 гадзіны шляху, маць моя жанчына». Вось гэта ў нас чакае дарога.
Трэба прасіць Бодзю, каб ён трэплей скінуў, навошта? Які ў гэтым сэнс? Trzymaj się lewej strony. Забудоўвацца правільна. Дзякуй. Мне падаецца, у інтэрнэце хапае тутарыялаў, як забудоўвацца правільна ў казаках. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Нават не ўяўляю. Можа быць. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Нічога, кого ты спрабуеш навучыць, скажы? Ты мяне будзеш вучыць? Trzymaj się prawej strony. У цябе з галавой ўсё добра вырвае ці не? Я табе кажу, што няма часу мне на такія гульні. Сядзець вывучаць. Яшчэ раз паўтару, я добра ведаю StarCraft, мне вельмі падабаецца StarCraft. Але на гэтым канале яго не будзе, таму што я лічу, што для таго, каб гуляць прывабна у StarCraft, той же самае, трэба мець маладую галаву і хуткія рукі. Ні таго, ні другога у мяне няма. Разумееш? І мне падаецца, вось так, з таго досведу, якой сёння маецца StarCraft, ён цікавейшы за казакоў. Но зноўку паўтаруся, але што не будзе StarCraftу на канале. Таму што нягледзячы на тое, што ён добры, нягледзячы на тое, што ёсць тактыкі падмення нават пад тугія мазгі і крывыя рукі, усё роўна гэты контент, ён вычарпальны, ён хутка скончыцца і укладацца ў гэтую гульню не мае сэнсу. Я лепш зноўку спампую нейкі аналаг Індіяна Джонса і з вялікім задавальненнем прагляджу ягоную гісторыю, прасочым за героем, пра ўсе тыя выпрабаванні, якія ўзнікнуць і гэтак далей. Ці Вэлгар той самы, які чмыраць, але па факце я бачу, што гульня вышэй за сярэднюю. Добрая гульня, цікавая гульня, і хочацца праходзіць такое, таму што, з маімі уласцівасцямі менавіта гэтыя гульні няблага могуць выглядаць. Так, па аўдыторыі гэтага не скажаш, што ў меней 200 падпісчыкаў пакуль што, але, як ёсць. У РТС уцягвацца не патрэбна. Бо каб у яе ўцягнуцца, я згублю тыдзень, як найменей. А павер, мяне працы хапае. Працы хапае, не толькі звязаны з ютубам. Мне халера чаго дзеецца ў жыцці, ты нават не ўяўляеш.
быць пачэсным пенсіянерам. Не, давай без гэтага, без сцёбу. Да, а то пакрыўджуся зараз за такія прамовы і вымовы. Ёсць людзі, якім падабаюцца казакі, а ёсць людзі, якім яны нахуй не ўперліся. Так што проста прымі як факт, што камусьці гэта не патрэбна. Na rondzie zjedź pierwszy z jazdy. Zjedź z lądu. І нагодаў для гэтага вельмі шмат. Трэба вам, хлопцы, дамаўляцца да стрыму. Так, Аня, так, абсалютна верна. Такія рэчы трэба рабіць да стрыму. Jedź prosto. Так, ужо хутка стомімся. Але мне падае... чакайце, мы яшчэ не ў Польшчы. Калі тут да чырвонага дачакацца, то можа і не знайсці месца сабе для адпачынку. Trzymaj się Так, lewej strony. дзе там наша мапа? Вось другі і пасля трэці даволі далёка. Дарэчы, ён акурат такі на мяжы Польшчы і Літвы. Так, гэта мы 100% праедзем, хутчэй за ўсё будзем тут адпачываць на мяжы. Trzymaj się lewej strony. Прыгадаю тым, каму цікава, мы едзем 2500 кіламетраў з Эстоніі ў Італію. Едзем на завод вытворчасці караблёў. Везем груз. Гэта нам трэба, каб зрабіць вось гэтае дасягненне, капітан. Лячу з такой хуткасцю, таму што прыблізна на 2500 кіламетраў патрэбна 2 гадзіны часу рэальнага. Гэтых 2 гадзін у мяне няма, таму трэба парушаць законы фізікі. Трэба ляцець. Так, паспеем, павінны паспяваць. Паспелі. Zjedź w prawo. Навошта так далёка, бо іншага не было. Было толькі адно заданне на мапе ўвогуле гэтага свету, які маецца, таму 2500. Jedź prosto. Было б менш, паехаў бы менш, а так. Ну, затое нам павінна хапіць да канца стрыму, дарэчы, вось гэтай задачы. Вось. Мне падаецца, там для выканання трэба ва ўсе завесці шып'ярды, а гэта будзе толькі адзін з 2. Трэба будзе адзначыць, што мы завезем у адзін горад і іншым разам везці ў другі горад. Ну, як атрымаецца. Ва ўсялякім выпадку у нас яшчэ шмат чаго можна выконваць, тыя самыя оверсайз карго, якіх колькі тут 15 трэба зрабіць, каб атрымаць дасягненне наступна, плюс яшчэ ёсць вельмі цяжкія грузы гэтыя, там на 250 тонн, на 5 разоў 200. Ну вось, не оверсайз, а звычайна там лакаматывы, ты казаў неяк, што падыходзіць для гэтай задачы. Вось, і другі раз неяк выканаем ужо іншым разам на іншым стрымы.
Там кольцо упередзіць, мне падаецца. Падаецца, гэта просто скрыжаванне. Так, мы пачырванелі. Трошки хвалююся. Давайте паглядзім, ці далёка у нас да... Бляха, далёка. Похер, поехали. Я меркала, што трохі пазней у нас чырвонасць гэтая з'явіцца, але як ёсць ужо. Так, ляцім. З прычэпам 143. Просто шаленство. Так, тут трэба перакінуцца направо. Бо зараз будзе з'езд. Так, усё, вочы заплюшчваюцца. Трывай. Ты ж мужик. Трэба цярпець. Вось і зона адпачынку. Давайте на яе і заедзем. Да мяжы яшчэ далёка, але я на мапе не бачыў гэтую зону адпачынку чамусьці. Занадта высока падняўся, хутчэй за ўсё. Таму і не бачна было. Так, гэта гатэль. Я, дарэчы, калі малы быў, вось бачылі гэты знак з правага боку, што тут гатэльная зона і ўсё астатняе. Я заўсёды думаў, што гэта вось аўтамабільная, а не ложак з падушкаю. Выдатна. Спімо. Так, все, выспаныя, поехали. Яшчэ як мінімум раз будзем спаць. Я вось што часам думаю, ці ў нас атрымаецца до конца гэтага атрымання ўсіх дасягненняў зарабіць $1 мільярд. Бо лічба так расце даволі хутка, 128 мільёнаў. Вось, то мне падаецца, што цалкам магчыма. А, і дарэчы, там жа ж з'явіўся новы трак. Новы трак жа ж ёсць у гульні. Чакай. Тоні Даф, Тоні Сканія, карацей S. Нешта там S-нае было такое. Нейкі топовый трак. І Века S. А можа не? Можа не Века, карацей. Трэба будзе яго паспрабаваць, паглядзець, што за ён. А чым тракі адрозніваюцца? Цягачы адрозніваюцца сваёй магутнасцю, як ты імі кіруеш, ці лёгка ці не, як яны трымаюць дарогу. Вось, напрыклад, мінулы трак быў Рено. Ён дарогі ўвогуле не трымаў. Ён проста я мог ехаць па дарозе, а адпусціць усё і акселерацыю, нічога не рабіць і не хамаваць,
а ён усё роўна як на лядоўні, разумееш, што бок было надта слізка. Выносіла яго з дарогі на нейкіх там паваротах. Ну, крацей, хапала праблемаў. Вось такія рэчы і адрозніваюцца. Адчуванні тыя самыя, як ён набірае хуткасць, якая ў яго максімалка. Вось. Па сутнасці гэта ўсё. Тое, што для цябе, як для кіроўцы, у гэтай гульні адчувальна, як розніца паміж імі. На Мерседесе 125 максімальная хуткасць. Я ўжо не памятаю, мабыць, і так. Так, Мерседес я надта моцна не раскручваў. Затое ён добрую магутнасць мае на нізкіх гэтых абаротах, і таму ты набіраеш тыя ж 70 км на гадзіну з розум значна хутчэй, напрыклад, за Рено. Затое Рено максімальную хуткасць мае высокую. Не амаль, у мяне 150 было. ВРВ, ты забыўся. Не, ты быў на тым стрымы. 152 было максімальна. Мы выціснули 153. Мы выціснули. Вось. Таму, карацей, было такое. Я не памятаю, не з гары, мы недзе там на італьянскай гэтай шашы. Яна проста уніз схілілася і 153 выціснулася. Так, мы ў Польшчы, калі што. Гэтую дарогу я добра ведаю. Не ў рэальным жыцці, не. У рэальным жыцці яна выглядае лепш. Бо шмат змянілася, уже ж казаў некалі, што польскія дарогі, польскія мястэчкі тут засталіся ў старым выглядзе, нібы калі гэтую гульню распрацоўвалі толькі. Это я маю на ўвазе, што я ўжо шмат у гэтай гульні пагуляў. І гэтыя дарогі бачылось. Тое, што там будова нейкая ідзе там збоку. Ух ты, курва, ты паглядзі на яго. Так, паліва яшчэ шмат. Паліва мне павінна хапіць, чакай, недзе тут было 1500, 1600 кілометраў. У нас 1000, ну, трэба будзе заправляцца па дарозе. Дзе-небудзь будзем адпачываць. О, дарэчы, вось у гэтай начоўцы, што будзе ў нас наперадзе, то павінна зробім яе на заправцы нейкай. Там на паліўнай станцыі заправімся. І адпачнем адразу. Наколькі я памятаю, за 8 гульнявых гадзін, то бок працоўны дзень, я паспяваў праехаць максімальна 1415 кіламетраў. Але гэта было яшчэ на пачатку кар'еры. Я памятаю, там заснуў некалькі разоў за Стерном. Вось мой родны Беласток. Набліжаемся, так. Гарадзенскія трубы, ну, ўсё як належыць. Чырвоны касцёл, гатэль, касцёл Святога Роха. Чаму гарадзенскі? Ты што, ў горадзе ніколі не быў? Ты калі у горадню з Менску едзеш, то заўсёды бачыш перад сабой толькі трубы. Трубы азота. Яго пабудавалі з менавіта з таго боку, з па-менскай шашы. Но
І там ТЭЦ-2, Гродна-Азот, прадпрыемствы ўсе хімічныя, якія знаходзяцца у горадні амаль што ўсе. Яны менавіта з таго боку. Там толькі не хапае КСМа. У дадатак да ўсяго, што там існуе. Вось, таму ты едзеш, і першае, што сустракае цябе ў горадні, гэта, блядь, трубы. Трубы, разумеецца, трубы. На мой погляд, такі суб'ектыўны, горад не мае хіба што сам горшы відок, краявід, кры уваходзе ў яго. Ось да цэнтра даедзеш, у цэнтры лепшы горад на свеце, пытанняў няма. Я б я ўвогуле перакрыў бы рух па гэтых дарогах, якія там маюцца. Плошча была б такая, ведаеце, грамадская плошча, ну, яна была кіламетраў з 10, дзе б ніводнай машыны не было. Ну, апроч дастаўкі. Вось. А ўсё астатняе бы... Але там мастоў не хапае яшчэ для гэтага. Трэба, каб масты былі. Са школьнай... то бок вельмі даўно. Вось. То бок не звяртаў, то я мяркую ў той час, не звяртаў увагі на такія вось дробязі. Вось. А так, сам горад, я ж кажу, вельмі цікавы, вельмі прыгожы. З Нёманам, з мастамі. Просто цуд. Мне адзінае з мастоў не хапала гэтага, як ён называецца, для людзей. Не пешаходных, хіба што так. Нешта прыгожае праз Нёман, каб было вось такое пешаходнае. Ну і, канешне, узбярэжжа, каб адрамантавалі нарэшце, што правае, што левае. Каля каложы парк добры, але ўніз, калі спускаешся, там проста жудасць. З поўдня пад'язджаў, а з поўдня у нас там... ну так, у нас там не Вішневец, чакай. Вішневец? Раён называецца Вішневец. Зараз вядома, што ёсць яшчэ і Альшанка, але ўсё роўна відок такі сабе. Альшанка яшчэ больш-менш такая сучасная, прыгожая, больш разнастайная, але вось Вішневец, ён такі сумны. Скідзель? Не, Скідзель гэта захад. Ну, прыбачу, сход. Скідзель гэта ўсход. Гэта акурат такі ёсць Азот. Калі едзеш, там справа прадпрыемства, злева калгасы. Вось, і пры ўездзе, калі ты прадпрыемства прыязджаеш, цябе сустракае гандлёвы цэнтр. Просто, блядь, абасрацца. І пры гэтым пры ўсім ты уязджаеш на вуліцу, якая вельмі старажытная. Яна называлася Скідзельскі шлях, Скідзельскі гасцінец. Просто, блин, капец. І я так у савецкія часы просто разбуравалі, што жудасць бярэ. Наколькі там все выглядае ванітна. Смярдзела... Не, Алме там нема. Алме там пабыла гады 3. Там карона. А смярдзела, што там смярдзіць у нас? Там нічога не смярдзіць. Кляскі для, мабыць, ты смярдзела. Бо там птушкавая фабрыка ёсць. Вельмі смярдзючая, так. Вельмі вядомыя па ўсім, па ўсёй горадні і ўсёй вобласці. Менавіта за гэтай уласцівасці, што яе чутно на шашы ці то ў гэты бок вецер дзьмуе, ці не ў гэты бок. Просто так пабудавалі. Бля, ну савецкая гэта ўлада. Савецкая ўлада магла такое зрабіць лёгка. Шмон стаяў. Так, я і кажу, што каля Скідля. Дарэчы, а ты ведаеш, што старажытная назва Скідэль, а не Скідзель? Наколькі я памятаю, паходзіць яна ад сельскай гаспадаркі. Скідаль там нешта азначае, тыпу сенасховішча ці нешта падобнае. У мяне бабуля заўсёды казала, што у Скідлі трэба купіць
Трэба ехаць да Скідля. То бок, а яна была якога года народжання? 21-го. Вось. 21-го году народжання, вось яна так казала. Ну, а вядома, што моладзь, якая ўжо пасля Другой светавой там з'явілася, то ўжо казала па-расійску. Скідзель, Скідзель, Скідзель. І ў 91-м годзе павесілі гэтую шыльду Скідзель на беларускай мове таксама. Старарэжымны чалавек у сэнсе. Хоп. Рэношка, бляха. Як яе называюць? Я ўжо забыў. Дастер. Дастер, Рено Дастер. А о, справа Меган. І Лагуна. Прикольно. Гэта вось так сабе распрацоўшчыкі Польшчы уяўляюць. Усе на Рено ездзяць. Тыпу, я было як у старыну. Ды дзе ж гэта старына? Ты што такое кажаш? Гэта проста заходняя Беларусь. І як гэта мовіць, бот камуніста ступіў на яе ў 39-м годзе толькі. Не такое ўжо старына. Хлопцы, а можна неяк праехаць паўз вас, а? Сунецеся так медленно. А, мы, дарэчы, у Варшаве ўжо. Але змены, якія адбыліся, нават не ўсе памятаюць назвы. Дык гэта ж все было даволі проста. Рэпрэсаванае гарадское насельніцтва. У 39-м году, калі прыйшлі камуністы, яны ж пачалі з рэпрэсію. Яны адразу адвезлі больш за 3000 чалавек. Ось у першы ж месяц адвезлі з гарадскога насельніцтва у дачыненні да габрэяў, а горадня амаль напалову складалася з габрэяў. Таксама былі шмат чаго рэпрэсаваныя, з-за чаго выехала з заходняй Беларусі каля 500 000 чалавек у Польшчу, у якасці палякаў, канешне. Тыповыя камуністы, ну так. То бок яны пачалі зачыстку. Гэта было планавана вельмі даўно, таму і дамова гэтая з Рыббентропам, хто там быў іх? Молатаў, Рыббентроп. Вось, гэта ўсё толькі пацверджвае, што палітыка такая вялася Сталіна у той час. Вось. Агулам жа ж з тэрыторыі Беларусі вывезлі больш за... Не больш, трохі менш за 1 000 000 чалавек. Рэпрэсавана афіцыйна, якая прайшла па дакументах. Вось. Ну і вядома, што ж не спыніліся гэта ўсё пасля нават Другой светавой вайны. А потым жа ж было як? Спачатку немцы рэпрэсавалі ўсіх, Халакост здзейнілі у дачыненні да габрэяў. Як я кажу, што на Гарадзеншчыне, напрыклад, гэта было каля 40% насельніцтва. Вось, вядома, што не ўсіх, але значную частку. Хтосьці збег на ўсход, хтосьці прыхаваўся недзе, але там адзінкі лічы прыхаваліся. Ну, то бок, лічб не ведаю, але мяркую, што прыблізна там 5% з 40 захавалася, не уратаваліся. А потым жа ж павярнулася савецкая ўлада, лічы гарады былі пустыя. Вось, пры гэтым пра ўсім інтэлігенцыя ўся, яна была знішчаная. У тым ліку і настаўнікі. Не той, каб вышэйшая адукацыя ці сярэдняя, як яна прафесійная называецца, так, сярэдняя-прафесійная. Вось, і ўсё. І трэба ж гэтае насельніцтва замяшчаць. А што казаць, калі настаўніца расійскай мовы звычайная справа для горадні, не ведаю там як для іншых мясцін, я кажу толькі пра свой досвед.
што калі настаўніца расійскай мове ў школе, гэта не беларуска, гэта расіянка будзе. Амаль ва ўсіх школах так, таму што да халеры, хто быў пераведзены па службе з нейкай там, не ведаю, з Новасіба, Екатеринбургу і гэтак далей у горадню працаваць. А яна, як жонка ваеннага, што яна будзе працаваць на заводзе, невядома ж. Яна будзе ў школе працаваць настаўніцай. Проста распаўсюджана было паўсюль. Я ведаю, у мяне было 2 настаўніцы расійскай мовы, і ўсе яны былі расіянкамі. Таму проста замяшчэнне насельніцтва. Так і такі план, дарэчы, ты ж павінен ведаць, што ён быў у сталінскіх дзеячоў. І Караткевіч, дарэчы, пісаў, што вёскамі вывозілі. З-пад Вільні, напрыклад, у 39-м годзе 200 чалавек вёска была, усе 200 чалавек пасадзілі ў вагоны, адвезлі за Урал. Не магу сказаць, зараз не ўзгадаю, якія мясціны, але Караткевіч нават туды ездзіў, тыпу з этнаграфічнай місіяй. Вось, і сапраўды ён знайшоў тую вёску, людзі гэтыя 200 чалавек, яны жылі паасобку ад усёй астатняй Расіі. У іх у вёсцы нова збудаванай, у 39-м годзе у іх захавалася ўся беларуская культура, і чырвоны кут там быў, і мова беларуская была, і ўсё такое. Гэта было там у канцы 70-х гадоў, мне падаецца. Ну, ці ў 70-е, ці проста ў канцы 70-х, я так зараз трапна не ўзгадаю. Вось, калі верыць Караткевічу, часам вывозілі ўсю вёску, калі яна была дробная, а часта вывозілі частку вёскі. Мне нешта такого згадуваў пра... Аня ведае 100%. Пад горадні ёсць вёска, сёння гэта вёска Волпа. Насамрэч, гэтае мястэчка, яно з'явілася яшчэ ў часы Барбары Радзівіл. Вось, гэта было ейнае мястэчка, габрэйскае, дарэчы, вельмі вядомае ў часы ВКЛ вытворчасцю. Там нават манету неяк рабілі. Вось, а сёння гэта вёска. І, дарэчы, там ёсць цментар габрэйскі, вельмі вялікі, таму што ў свой час, спісалі гэта на немцаў, дарэчы, хаця ёсць дакументальныя звесткі, што мелі да гэтага дачыненні савецкай улады, да генацыду габрэяў. Вось, і ў мае часы, гэта было да 20-го года, я памятаю, што беларускія дзеячы спрабавалі аднавіць гэты цментар, таму што, над магілі пакрышыліся, занядбаныя, карацей, і прыязджалі людзі з Ізраілю, вось, сваякі гэтых людзей, якія там пахаваныя, і наўпрост ім адмовілі ў тым, каб яны нешта рабілі на гэтым цвінтары. Вось, так што, беспамылковая пераемнасць ад савецкай улады мясцовага кіраўніцтва. А пасля дзівяцца, чаму іх не любяць? Яны ж дзівяцца ад таго, што не ведаюць гэтага. Аб гэтым ніхто не распавядае. Архівы КДБ дасюль яшчэ заархіваваныя. Ды і пры гэтым усім, калі ты ведаеш і сачыш за навінамі, ці Байпол, ці Белпол, нехта з іх там распавядаў, што у іх ёсць копія дакументу, па якім КДБ пры нейкім варушняку грамадзянскім, вось, у іх ёсць наказ на тое, каб знішчаць дакумент. Таму нават калі будзе пераварот, кадабісты павінны знішчаць дакумент у вялікай колькасці. І проста звычайны народ, той жа расійскі, ці украінскі, ці будь-то беларускі, ён і не даведаецца, што насамрэч было. Можа, выпадкова, я спадзяюся на тое, што не ўсе кадабісты расіяне ў нас працуюць. Беларусы могуць рабіць там копіі, складаць сабе дзе-небудзь на памяць, як кажуць.
Я лячу па гэтых шашах, нібы я піцу нейкую вязу. 140 кіламетраў. Хуткая дастава гарачая піца. З Эстоніі ў Італію. Ух ты, курва, ну ты паглядзі на яго. Так, стоп. Запавольваемся, нам вправо. О, дарэчы, слухайце, я нешта так узгадаў, у нас вельмі рэдка сталі з'яўляцца нейкія падзеі на дарогах. Ну, я маю на ўвазе тыпу пажары, аварыі нейкія, калі б яны перакрывалі гэтыя дарогі. Раней было значна часцей. Раней, я памятаю, ехаў 1500, неяк 1200 кілометраў, і, ну, амаль 100% недзе на якімсьці шляху будзе аварыя, перакрытая дарога. Трэба было б шукаць аб'езд. Ну, я, звычайна, не шукаў, я, звычайна, ехаў. Але вось статыстыка нейкая такая па сваіх адчуваннях. Что такое? Что так повольно? Молоко везешь? О, все, натиснул подлогу, уже полетел. Нічога, я тебе наздоганю зараз. Дай толькі троху часу разогнаться самому. Ой, бляха, мы уже стомились, ты погляди. Так, 1240, ну докладно, нам треба поспать будет только один раз, и уже мы завезем, я мяркую, у Италию наш груз. Прыблізна праз, так, па гэтай стомленасці колькі яшчэ гадзіну гэтага часу гульнявога яшчэ можна будзе праехаць. Так, 1092, 1228. Вось, крыцей, недзе там на паліўнай станцыі трэба будзе ставаць. Вось, каб заправіцца ды адпачыць адразу. Тише, 125 километров, нечто я падырыў крыху так. О, мы ў Чэхію даехалі, я нават не заўважыў, куды мы едзем. Я чамусьці думаў, што мы праз Германію поедзем. О, нейкая ядравая станцыя, ці што гэта, ТЭЦ? З правага боку.
Быстрыца. Добрая назва, дарэчы, для мястэчка Быстрыца. Гэта вам не гразь нейкая. Так, ну яшчэ паўгадзінкі плюс-мінус. Паўгадзінкі, дзе мы знаходзімся? Сюды давай. Так, ну наперадзе вось і вось. Пад Брно. Нормально, все добра будзе. Trzymajcie lewej strony, a następnie idź dalej prosto. Idź prosto. Нічто тут по мапе не такі ўжо круты поворот, тут глядзіш, бляха, і вачэй дарваць не можаш. Trzymajcie lewej strony, a następnie idź dalej. Каб не саскочыць з яе. Idź prosto. Можа я сюдою? Нормас. Так, о, мы каля Брно. Так, ці мы каля Прагі? Так. О, правильно, мы каля Брно. Ух, ледь не уписался. Так, выдатно. Мы за один дзень, калі што, праехалі Польшчу, Чэхію амаль усю. Бо зараз мы ўжо набліжаемся да Вены. Што ў Швайцарыі. Даволі хутка. Ну і 1000 кіламетраў яшчэ наперадзе як-ніяк. Гэта даволі шмат. Сем гледачоў, дзякуй, панядзелак. Як кажа, дзень працоўны, а тут не. Хутка ажно дзіўна, што маеш на ўвазе, што дзіўна? Што дзве краіны амаль што праляцелі за дзень? Ну, па адлегласці, ты ж бачыш, гэта мы праехалі прыблізна 1200 кіламетраў за дзень.
Так што, ну, цалкам магчыма. Вельмі магчыма. Было толькі што 9, я не бачу. Бачу толькі 7, ось зараз ужо 6. Ну, я з грузом такая. Дык і хуткасць, бачыш, 143 нармальна цісне. Ось, нам бы тут адпачыць, слухаць, а можа і не тут. Давайте паглядзім, колькі ў нас там ёсць магчымасцей. Наперадзе яшчэ. Ось тут можна адпачыць, а можна праехацца... Не, задалёка. Будем тут адпачываць. Заправляцца і адпачываць. Все, поехали. Ох, неблаго было б, каб все, хто заходзіў, подписываўся. Гэта было б добра. Мне падаецца ўсё. Все, поўны бак. Так, наперадзе у нас яшчэ 1000 кіламетраў. Ну, можна лётаць так... Я не ведаю, каб быў Алексей у нас у чаціку, то можа ён бы нам распавёў, ці ён лётаў калі-небудзь 140. Але мне падаецца, ведаеш, што мне калісьці Рома казаў, што у іх там гэты тахограф, ці што там стаіць пад капотам у цягачоў, які фіксуе там твоё палажэнне, дзе ты знаходзіся, колькі ты ў працы знаходзіся, ну і гэтак далей. Вось, і гэтая прылада, яна фіксуе хуткасць. То бок, калі ты нават недзе там дзесьці парушыў, то яна неяк ведае, што ты гэта парушыў. Ці то з дапамогай GPS-у, ці то што. І потым гэта транспартная паліцыя, калі цябе зупыняе, яна ж першае, што робіць, гэта падлучаецца да твайго тахографа гэтага. Ну і глядзець, што ты там рабіў увесь гэты час, гэта 8 гадзін. Ці ты спаў добра, ці парушаў нешта. І вось убачыць, што ты парушыў гэты хуткасны рэжым. Ну і ўсё, вось тебе мандат у плечы. Можа, нешта там змянілася, можа не так усё гэта выглядае цудоўна. Але гэта тое, што я памятаю з расповедаў сябра свайго. Да чаго тэхніка дайшла. Я мяркую, што яна вельмі даўно да гэтага дайшла. Гэта ж можна нават на паперы зрабіць, калі ты разумееш, глядзі, у цябе ёсць адметка, што ты праходзіў кантроль транспартнай паліцыі прыблізна там, няхай сабе, учора о 12 гадзіне. Вось. І на шляху тваім сярэдняя хуткасць абмежаваная, там 70 км на гадзіну. А пры гэтым пры ўсім цябе зупыняе наступны патруль, глядзіць на гэта і бачыць, што ты рухаўся ці то занадта хутка, ці то занадта доўга. Так, то бок ты праехаў, напрыклад, 1000 кіламетраў. А гэта было 12 гадзін таму. То бок, ці ты ляцеў амаль 90 кіламетраў на гадзіну, ці ты не спаў, колькі табе трэба, разумееш? Вось так гэта вылічалась раней, мне падаецца. Цішэй, ты хамуй. Што такое? Тыпу, карысталіся тайм-стэмпамі. Я ведаю, наколькі я памятаю, нават зараз ужываецца гэтая штука з вылічэннямі. Калі ты уязджаеш ці то на платную дарогу нейкую, і там фіксуецца час уваходу і час сыходу. І такім чынам яны не карыстаюцца камерамі, але затое ведаюць, з якой сярэдняй хуткасцю ты ехаў па гэтай дарозе. І калі яна перавышае абмежаваную, то табе выпісваюць мандат. Ці па тоннелях, мне падаецца, яшчэ таксама там такая сістэма ёсць. Калі ўсё без камер хуткасных, але затое ўсё роўна там сярэднюю хуткасць вылічаюць па часу ўваходу і часу выхаду.
у гэты тоннель. Каб не парушалі, каб ездзілі сумленна і па правілах. Trzymaj się lewej strony, a następnie zjedź w lewo. Zjedź w lewo. Так, нам прямо. Добре, полетели. 878 километров наперадзе. Нам патрэбна паспець. Я мяркую, што мы паспеем. 12 гадзін, ну так. Гэта было, дарэчы, мой рэкорд у 14 гадзін там 15 хвілінаў. Гэта было на стокавым цягачы. А тут у нас пракачаны з дуже моцным рухавіком. Мы 100% паспеем. Пры гэтым, бачыце, сярэдняя хуткасць будзе вышэй за 100 км на гадзіну. Таму што што? Правільна, таму што піца стыне, а нам трэба паспець. Нас чакаюць. О, 147, бляха, хуткасць. З прычэпам, калі што. Так, мы ж будзем праз Альпы яшчэ праязджаць, наколькі я памятаю добра. Так жа ж са Швейцарыі да Італіі толькі праз Альпы. А гэта азначае горы, цудоўныя краявіды і ўсё такое. Александр, вітаю! Даўно нешта не бачыў цябе. Ну, мабыць, тыдзень-то цябе не было. У Death Stranding ты гуляў, там таксама піцу трэба дастаўляць. Так. Я не гуляў, бо ў мяне на той час не было грошай, але з захапленнем глядзеў стрымы аднаго стрымера, за якім ужо не сачу. Было вельмі цікава, карацей. Вельмі добрая гульня, вельмі атмасферна, нягледзячы на тое, што механіка перамяшчэння і ўсяго астатняга там проста прымітызаваная, такая ажно дзіва бярэ. Калі ўзгадвае, што там тыпу ёсць не ровер, а матацыкл, яшчэ ёсць нейкі такі трак вялікі. Вось, і ты там дарогі сабе робіш над гэтую чорную паскудства, гэтае, што там распаўсюджваецца. Вось. Але сюжэтка топ. Гульня топ. Калі выйдзе другая часціна, я мяркую, што 100% буду гуляць в яе. Як кажуць, будзем жыва, будзем гуляць. Я, калі што, не намякаю, я не збіраюся, але здарыцца можа што заўгодна. Так, это что такое? Хлопцы, вы что? Вось я і ўзгадаў пра тое, што нема аварыяў. Ой, ну я спадзяюся, што там не будзе гелікоптера. Бляха, дзвюхпасавая дарога. Калі будзе стаяць гелікоптер, то ўсё кранты. Ён перакрыў увесь шлях нам. Вай. Боже, дай толькі, калі ласачка, магчымасць давесці, а? Мы ўжо амаль што, вось, 700 кілометраў.
Каб гэта быў лесавоз нейкі. Калі ласка. Так, не бачу, што ў нас наперадзе. А ну, паехалі сюды. А што тут здарылася, дарэчы, такое? Пажар. Всё. Нема гелікоптару, можна было б ехаць ператаля. Дарэчы, легкавым, бачыце, у гэтых NPC, непісей. Ім похер увогуле, проста лятуць праз аварыю гэта. О, краявід. Швайцарыя, ёпта. Для іх гэта штодзённае. Для нас толькі захапленне. Тым больш для палешукоў, якія... Ой, палешукоў, гэтых... палясянаў, якія жывуць тут на Беласточыне. Горы, горы, масты высокія, ўсё такое. Гэта дзівосна. А то жывеш тут на балоце з гэтую дрыгваю штодзень. Узаемадзейнічаеш, сум бярэ, гораў няма, усё нізкае. Ух. Причепом дрифтанули трохи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, заходка.
жудасная музыка, калі што. Такі, бляха, зубадрабільны, так, это ідзе рытм. Просто перфоратор нейкі. Чекай, телепас, так, ось. Ну давай, пропускай. «506 кілометрів засталося. Видатно. Пакуль што ідзем добра. Ну што, мы ў Італію ўжо ці не? Мяжы не было. Паміж Швейцарыяй і Італіяй павінна быць мяжа, мытня нейкая. Падаецца. Хаця, можа, з аднова нейкая была, ты прыбралі. Любляна, Венецыя, направа. А Любляна, чакай, гэта ж Угоршчына, не? Словаччына. Мы едзем у Венецыю. Так, ну мы яшчэ хутчэй за ўсё у Швейцарыі. Так, едзем управо. Так, не, я не поеду уперед, няхай перакидваецца на гэты пас, а то я узгадаў нешта адразу, што яны не глядзяць. А то ўсё едзеш і едзеш. Дык так, у гэтым палягае сутнасць гульні, каб ехаць і ехаць. А ты у Helldivers усё страляеш і страляеш? Вось. Так, не дасць. Добра, паехалі сюды. Мы едзем, калі што, з Эстоніі ў Італію. Я не памятаю, дзе ты там ужо саскочыў, ці ты бачыў, ці ты не бачыў. 2,5, нават трохі больш, 1000 кіламетраў. Засталося 450, вось так. І ўсё гэта робім пад гэтую цудоўную музыку. У мяне ўжо вушы баляць, і не ведаю, як у вас. Добра, што яшчэ пад гэты такт я не хістаю галавою сваёю. А то, напэўна, ўжо падвалілася. Альтстаціоне. Ну, мы ў Італіі, напэўна. Венето. Гелікоптер нейкі ляціць там над намі. Ну, дарэчы, Італія, тут жа ж да халеры гэтых платных дарог. Не опускай, не трэба гэтак рабіць. Давай, во. Віктор, вітаначкі, дзякуй вялікі за пажаданне добрага шляху. Але мы ўжо, ведаеш, завяршаем. 400 кіламетраў засталося, таму недоўга.
Так, мы уедем до Болонии, правда ж? Ну, недзе там у цэнтры Італіі, каля Рыму, на ўсход ад Рыму. Мне падаецца, там былі гэтыя два заводы, на адзін з якіх нам трэба зараз прывезці гэты груз. Так, зноўку платная дарога. Перепас з правага боку. Адчыняй! Паспеў. А то я памятаю, як я аднойчы кабінаю сваёю уперўся ў гэтую бляха шлагбаум. Так, нам у правы бок. Феррара. Калі б я не ведаў, то я б, канешне, сказаў, што Феррара, напэўна, там робяць Феррары. Але не. Хвілінка адукацыйная. Феррары збіраюць у гарадочку, які называецца Маранелла. І, адпаведна, там ёсць траса Маранелла, якая належыць Феррары, і больш ніхто туды не можа заехаць. А калісьці гэта быў гоначны трэк. Вось. А сёння там нават мільярдэры не маюць права ездзіць, толькі асобы, якія прызначаныя ўладаром заводу Феррары. Дазваляецца ім туды патрапіць і пакатацца на патэнцыйнай машыне, якую могуць набыць сабе. Калекцыйнага кшталту. Калісьці Энцо Феррары там тэставаліся, я памятаю. Калі ведаеце, што за машын, то лайк у чатик. Калі вам падабаецца. Ось. А то мне падаецца, зараз, напэўна, моладзь ведае толькі Феррары, якія ёсць у НФС, тыпу FFX і ўсё такое. А што такое Энцо Феррары, не ведаюць. Як яна завілася. «260 кілометраў засталося. Добра. Давай, хлопча, з'язджай з майго шляху. Ага, аўтобус хутчэй рухаецца за цябе. Зразумеў. Тады мы за аўтобусам. Так, едем прямо. Что так много транспорта у нас? Что такое? Что за потреба у всех? Милан. Мы едем на Милан. Чекай, бляха-муха, мне управа. Штосьці я забыўся зусім. Ой, дзякуй, хлопча, мяне прапусцілі. Першы раз. Я нешта не ўзгадаю, каб мяне яшчэ раз так выпускалі калі-небудзь. Усё добра. Так, стаміна скончваецца, дарэчы. 3 гадзіны засталося гульнявога часу 200 кіламетраў. Не, ну 200 кіламетраў мы, канешне, і на чырвонай можам праехаць. Вядома, што так. Магчыма, там пару мандатаў за стомленасць і ўсё.
Бо тут нема чого хвилюватися. Паліва хопить, всього хапає. Хутко едем, короче. Икея. Зараз. Віу. Ні? Цікаві італійські поліцейські. Ну, коли ні, то ні. То і я не супер. Так, поворот. Ух, 150 амаль что на поворот. Шаленец. «105 километров осталось». Так, скидай, бо зараз нейкі серпантин тут нас чакае. Змеюка нейкая, управа, улева, управа, улева. Там я бачу нейкі разворот нават, ці то з'езд. Гэта больш падобна на з'езд. О, добре, все. 4602, а чаму не 5? Что здарылася у вас? Папера скончылася, что не выписываете на 5, что? Тише, что так хамуешь-то передо мною? Спокойно едь. Так, кольки тут 24 километра засталося, ну, по мясцовых дорогах придется ехать уже. Мне зараз не падалося, ці вось гэты вось передо мною на цеста нейкай. Ён нават не зупыніўся, каб заплаціць.
Что это зараз было такое? Sieć zrąba. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, мы ў нейкім мястэчку Анкона, ці... Ой, дзякуй Богу, не трапіў. Так, ці я памыляюсь, бо знакі гэта Анкона з італьянскага можа нейкі з'езд азначае? Так, ведае. А не, сапраўды Анкона. Так, трэба запомніць, што ў Анкона мы адвезлі, трэба будзе наступны раз у іншы. А можа я памыляюся? І трэба адвезці не ў 2, а проста ў 1. Зараз побачимо, красиво. Порто, центро, порто. Адразу узгадваецца гэтыя тачкі. Другая частка. Порто Корсо. І гэты там быў яго у Маккуіна супернік. Фанерны гэты. Чакайце, як яго. Франческо Бернулли. Франческо Бернулли. Добрый мультик. Мои дзеці глядзелі яго разоў 200, мабыць 400. Сука. Курва, пужаешь. Куды ж ты поехал, боже? Усё, мы на месцы. Выпускаешь? Дякуй. Ой, якія добрыя кіроўцы у нас, а? Мы амаль што прыехалі. Давай. Так, гэта ж у нас звычайная дастаўка, не цяжкая, нічога. Таму проста скіпаемся. Правда? Да, давай скіпаемся. Так, у дзве. Злева ёсць паведамленне, што нам трэба ў дзве. Анкону мы адвезлі. Трэба зараз адзначыць сабе дзе-небудзь. Я ўсё гэта запішу. Анкона. Ну і на наступным стрымы мы завершым, мяркую, калі ў нас будзе такая магчымасць, дарэчы. То бок капітана мы выканаем, але ўжо не сёння. Добра. Мяркую, што стрым удаўся. Дзякуем вялікі за прагляд, за вашы падабаечкі. Магчыма, хтосьці і падпішацца, і будзе вам велічэзнае дзякуй. Калі гэтак адбудзецца. Але на сённяшні дзень з гэтым усё. Па планах на гэтым тыдні актыўных такіх планаў, каб 100% гэта атрымалася ўсё зрабіць, у мяне няма. Адзінае, што я магу гарантаваць вам гэта, у суботу выйдзе Construction Simulator, хутчэй за ўсё у чацвер таксама зробім стрым. Заўтра, паслязаўтра у мяне шмат працы, я буду з утра, з раніцы да ночы, як кажуць, працаваць. Так, і што яшчэ такога? Ну, пятніца, безумоўна, штосьці прыдумалася стрымом. Суботу, магчыма, і нядзеля таксама, калі хлопцы у выглядзе вожыка ды Лунар Івана будуць схільныя да Helldivers, то мы пагуляем у Helldivers, такі выпадку яшчэ. Усё. На сёння са стрымом яшчэ раз паўтаруся. Усё. Дзякуем вялікі. Заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, а мы з вамі пабачымся ўжо на наступным тыдні. Не наступным тыдні. Чацвер, суботу і гэтак далей. Карацей, хутка.